Рада вас вітаць, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брэст» у Міністэрстве дзяцінства. А вы ведаеце, што ў нас у Брэсце ёсць такое месца, куды штодзень прыязджаюць людзі з розных краін свету. Прыязджаюць на цягніках, аўтамабілях, аўтобусах, прылятаюць на самалётах, каб споўніць сваю мару. Для чаго? Правільна, каб убачыць Брэсцкую крэпасць. Чаму яна мае такое вялікае значэнне, пра гэта сёння і пагаворым. А зараз сустракайце ўдзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Дар'я. Добры вечар. Марыя. Прывітанне, сябры. І Ліза. Вітаю вас. Рады вас вітаць, дарагія сябры, на пасяджэнні Міністэрства дзяцінства. А зараз традыцыйна давайте прадставімся, хто з вас, які міністр сёння, калі ласка. Я міністр павагі мемарыялаў. Я міністр вывучэння Брэсцкай крэпасці. А я сёння таксама рада ўзяць удзел у пасяджэнні ў якасці ганаровага сябра Міністэрства дзяцінства. Вераніка, вы закранулі вельмі важную і цікавую тэму. Мы чулі, як вы сказалі гледачам, пра Брэсцкую крэпасць і мемарыялы. Таму прапаную так і назваць тэму нашага пасяджэння – мемарыял «Брэсцкая крэпасць-герой». А я, як міністр павагі мемарыялаў, вельмі хачу, каб мы разам разабраліся, што такое мемарыял, як трэба сябе паводзіць у гэтым месцы, чаму мы паважаем гэтае месцы і чаму гэта патрэбна і нам, юным жыхарам нашай краіны. Сябры, давайте пачнем з таго, што для кожнага з нас значыць Брэсцкая крэпасць. Я мела вялікі гонар быць удзельніцай цягняка памяці. Ведаеце, што гэта такое? Канечне, ведаем. Цягнік памяці – гэта міжнародны праект, у якім прынялі ўдзел вучні 10-х класаў, якія праходзілі сур'ёзны адбор. Так, цягнік памяці – гэта культурна-адукацыйная акцыя, якая стартавала ў Брэсце, ў Брэсцкай крэпасці, з вечара 21 на раніцу 22 чэрвеня. Таму што там свой першы крок зрабіла вайна, таму што там свой першы крок зрабіла і перамога. Цягнік памяці аб'ездзіў 13 гарадоў за 14 дзён і аб'яднаў 8 краін паміж сабой. Мы разам з хлопчыкамі і дзяўчатамі пабывалі у мемарыялах і розных музеях, навясцілі розныя помнікі, якія прысвечаны вялікай айчыннай вайне. Гэта спецыяльнае адзенне з цягніка памяці 2024 года, так? Так, у кожных з хлопчыкаў і дзяўчат быў мерч. Гэта былі і курткі, і майкі, таму так. Цягнік памяці, ён бярэ свой старт менавіта ад Брэсцкай крэпасці. А для вас, дзяўчаты, што значыць Брэсцкая крэпасць? Для мяне Брэсцкая крэпасць – гэта асаблівае месца. Я старшыня дружыны піянерскай арганізацыі. Вы заўсёды пазнаеце піянера вось па такім адметным гальштуку і значку. Быць піянерам – гэта вялікі гонар і адказнасць. Таму што піянерская арганізацыя выхоўвае ў дзецях пачуццё патрыятызму, любоў да радзімы, а таксама павагу да старэйшых. Прыняцце ў піянеры – гэта хвалюючая падзея, запамінальная на ўсё астатняе жыццё. Ужо традыцыйна доўгі час гэта мерапрыемства праводзіцца на пляцоўкі мемарыяльнага комплекса «Брэсцкая крэпасць-герой». А для міністра Марыі што значыць Брэсцкая крэпасць? Для мяне Брэсцкая крэпасць – гэта унікальны мемарыяльны комплекс. Калі я ўпершыню пабывала там, яна выклікала ў мяне розныя пачуцці. Але галоўнае з іх – гэта павага і гонар. Брэсцкая крэпасць як была, так і з'яўляецца зараз месцам, у якое мы ходзім з бацькамі, на розныя знакавыя даты. Дзякую вам вялікі за гэту шчырасць. Для мяне таксама Брэсцкая крэпасць мае вялікае значэнне. Для мяне, для маёй сям'і. І я лічу, што для кожнага беларуса і для кожнага грамадзяніна нашай краіны, і не толькі. І чаму яна мае такое вялікае значэнне, у тым ліку і для дзяцей, зараз нам раскажа наш ганаровы госць. Гэта загадчык навукова-асветніцкага аддзела мемарыяльнага комплекса «Брэсцкая крэпасць-герой» Кавальчук Інна Вікторовна. Сустракайце. Добры дзень. Рада вітаць вас, паважаныя ўдзельнікі паседжання. І я рада, што вы запрасілі мяне таксама прыняць удзел у размове пра Брэсцкую крэпасць. Інна Вікторовна, вы ўжо ведаеце, што гутарка сёння не проста пра Брэсцкую крэпасць, а пра Брэсцкую крэпасць як пра мемарыяльны комплекс.
Раскажыце нам, калі ласка, што такое ўвогуле мемарыял, што гэта за слова такое і ў чым яго асаблівасці? Мемарыял – слова ў перакладзе з лацінскай мовы «памятны». Гэта месца памяці. Гэта помнікі, збудаванні, створаныя для захавання памяці пра найбольш значныя, важныя падзеі у гісторыі народа ці той ці іншай краіны. Як сведчаць навукоўцы-археолагі, першыя мемарыялы з'явіліся яшчэ некалькі тысяч гадоў таму. І гэта значыць, што людзі ва ўсіх краінах заўсёды шанавалі памяць пра загінулых воінаў, абаронцаў сваёй краіны, пра значныя і важныя падзеі. А для нашай Беларусі, на жаль, вайна аставіла вельмі глыбокі след. Вялікая айчынная вайна, як мы ведаем, наша краіна страціла кожнага трэцяга жыхара. І большая колькасць помнікаў, мемарыялаў, яны прысвечаны менавіта падзеям гэтай вайны. Адзін з такіх мемарыялаў – Брэсцкая крэпасць. Увогуле мемарыялам можа быць адзін помнік, абеліск, але можа быць і цэлы комплекс. Гэта некалькі помнікаў аб'яднаных. І, напрыклад, у Брэсцкай крэпасці гэта 80 гектараў, гэта 5 музеяў, гэта руіны, астаўленыя вайной. І гэта, канешне, помнікі. Вось як выглядае мемарыял сёння, дазваляю бачыць гэты здымак, зроблены зверху самалёта, да, з вышыні. Да, вось тое, што мы бачым з вамі, калі толькі заходзім у мемарыял. А вось такой стала Брэсцкая крэпасць пасля баёў у чэрвені 1941 года. Менавіта тады абаронцы крэпасці, а гэта прадстаўнікі 30 нацыянальнасцей і народнасцей Савецкага Саюза, сталі на абарону сваёй айчыны. Больш за месяц яны ў поўным атачэнні, пры недахопе ежы, вады, медыкаментаў, боепрыпасаў, стрымлівалі атакі праціўніка, нягледзячы на тое, што на той час баі ўжо шлі далёка за межамі Беларусі. Уявіце сабе, 750 кіламетраў ўжо было захоплена ворагам, а ў Брэсцкай крэпасці яшчэ змагаліся абаронцы. Сярод іх былі і дзеці, жанчыны, яны таксама сталі героямі. І вось менавіта гераізм, мужнасць абаронцаў крэпасці далі права самой крэпасці адзінай у сусветнай гісторыі стаць крэпасцю-героем. У 1965 годзе ёй было прысвоена гэта пачэснае ганаровае званне. А ў памяць пра подзвіг у 1971 годзе, 25 верасня, быў урачыста адкрыты наш мемарыял. Сёння, канешне, вельмі спакойна, утульна і цяжка нават уявіць, што адбывалася 83 гады назад. І сапраўды ўжо мінула 53 гады з моманту адкрыцця мемарыялу «Брэсцкая крэпасць-герой». І сёння у юных жыхароў нашай Брэсцкай вобласці у мемарыяльным комплексе ёсць нейкія месцы, якія для іх асаблівыя. І я прапаную вам паглядзець наш такі невялічкі відэасюжэт, які зрабілі самі гледачы. Калі ласка. Маё любімае месца ў Брэсцкай крэпасці – гэта помнік «Мужнасць». Манумент з'яўляецца увасабленнем крэпасці, а на тыльным яго баку адлюстраваны розныя барэльеф на тэму гераічнай абароны крэпасці. Выключусь Михаил, я вучень 28-й школы. Для мяне мемарыяльны комплекс «Брэсцкая крэпасць-герой» – гэта сімвал мужнасці народа. Мне кличуць Александра, я з'являлася ўдзельніцай паста памяці. Вечны огонь – гэта самае значнае месца для мяне ў Брэсцкай крэпасці. Я Мачынская Маргарыта, ученица средней школы номер 5 города Брэсцка. День 22 червня у кожного берастейца выклікае трапятанне у душы. У гэты день пачалася вайна. Сотні солдатаў і іх сем'яў апынуліся закладнікамі Брэсцкай крэпасці. Сложна уявіць, але солдаты пачарнелі ад сонечных прамянёў і клубаў дыму. Вусны афіцэраў, іх жонак і дзяцей потрескаліся ад недахопу вады.
Менавіта гэтыя жудасныя моманты адлюстраваны ў гэтым манументце. Смак. Тут ты разумееш увесь жах вайны. Гераізм бясстрашных герояў. Тут ты разумееш то, што вада, прынесеная ў ваенных казках, магла каштаваць цэлае жыццё. Лета 1941 было вельмі спякотным. Не было дажджоў, а ў крэпасці не было і калодзежаў. І адзіная магчымасць дабыць ваду – гэта рака. Аднак вораг, ведаючы гэта, прастрэльваў любыя падыходы да вады. І многія загінулі буквально за глыточак. Але вада была патрэбная не толькі жанчынам, не толькі дзецям, не толькі параненым. Але, магчыма, вы не ведалі, вада патрэбна і тэхніцы, таму што зброя перагравалася на спякотным сонцы і выходзіла са строю. Якім цяжкім быў выбар, але вада, якая дабывалася парою цаною многіх жыццяў, яна ў першую чаргу ішла тэхніцы кулямётам. Адзін кулямёт толькі патрабаваў 3 літры халоднай вады. Звяртайце, калі ласка, увагу, жывыя кветкі, а ў гэтай казцы заўсёды ёсць вада, і яе туды наліваюць нашы наведвальнікі. За гады існавання мемарыял наведала ўжо больш за 27 мільёнаў чалавек са 140 краін свету. Уяўляеце? І толькі за гэтыя паўгода ўжо з 20 краін. Брэсцкая крэпасць сёння, канешне, гэта сімвал мужнасці, сімвал воінскай доблесці, да, гераізму. Таму яе ведаюць за той подвіг, які тут быў здзейснены. Для мяне асаблівым месцам у Брэсцкай крэпасці з'яўляецца Хомская брама. Таму што яна сахранілася ў першапачатковым выглядзе і да гэтага часу прыцягвае турыстаў з розных краін і з'яўляецца візітнай карткай Брэста і Брэсцкай крэпасці. Ёсць яшчэ адзін макет. Раскажыце нам, калі ласка, пра царкву. Ёй ўжо больш за 150 гадоў. І ў дні абароны Брэсцкай крэпасці гэта таксама месца вельмі цяжкіх баёў. Унутры ён застаўся ў тым жа выглядзе, як быў пры будаўніцтве. І можна ўбачыць і сляды баёў чэрвеня 1941 года. Больш за ўсё мне падабаецца плошча цырыманіялаў. Ось, як прыгожа. Плошча цырыманіялаў з'яўляецца цэнтрам кожнага з мерапрыемстваў, якія праходзяць у крэпасці. Гэта мітынг рэквіем у дзень усенароднай памяці ахвяр вялікай айчыннай вайны, уручэнне студэнцкіх білетаў, пасвяшчэнне ў піянеры. Таксама з плошчы цырыманіялаў выдатна бачна знакамітыя ўсім помнікі. Гэта мужнасць, смага, вечны агонь, а таксама зорку на галоўным уваходзе. Галоўны манумент – гэта зборны вобраз усіх абаронцаў Брэсцкай крэпасці. Ён самы вялікі. Як вы думаеце, з чаго ён зроблены? Цэмент. Унутры ён пусты. Яго трымае металічны каркас. А вось звонку – гэта бетон. Та яго вага – 112 тысяч тонн. Уяўляеце сабе? А вось штык-абеліск, які побач. Вось з такімі вінтоўкамі са штыком на канцы ішлі ў бой нашы абаронцы. Гэта найбольш распаўсюджаны від зброі, і калі ўжо не аставалася патронаў, тады такім штыком ішлі ў бой. Вышыня штыка-абеліска як сімвала перамогі абаронцаў. Ведаеце, якая? Я ведаю, 105 метраў. Правільна, 100 метраў узвышаецца над зямлёй і яшчэ 4,5 пад зямлёй. Да. Гэта вось такія сімвалы. І мы яшчэ раз падыходзім да таго, што Брэсцкая крэпасць – гэта месца памяці. Правда, пра тыя падзеі, якія тут адбываліся. Паважаныя ўдзельнікі пасяджэння, у нас сёння з вамі вельмі такая змястоўная, грунтоўная. І шчыра вам скажу, вельмі цікавая гутарка. Мне, як адказнаму сакратару Міністэрства дзяцінства, вельмі падабаецца наша сённяшняя тэма і наша размова. Але ж эфірны час падыходзіць да завершэння. Сябры, гледачы, удзельнікі пасяджэння, не хвалюйцеся. Мы з вамі
працягнем гутарку роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь-4 Брэст у міністэрстве дзяцінства. Абавязкова зробім высновы, ухвалім рашэнне міністэрства дзяцінства. Ну а зараз нас чакае традыцыйная чытанка. Будзьце разам з намі, сябры. Дарагія сябры, у нашай чытанцы мы прачытаем вельмі кароценькі верш, але вельмі сур'ёзны і вельмі важны. Напісаў яго Паўлюк Прануза. Цень набег як хмарка, на міколка ў твар. Чуў ён, дзесьці войны, смерць нясуць, пажар. Запытаўся ў таты, лежачы без сну. А чаму салдаты не заб'юць вайну? Бачыце які, хоць і кароценькі, але вельмі сур'ёзны верш. Паразважайце, сябры, на гэтым тыдні пра каштоўнасць міру і пра тое, якім подзвігам атрымалася яго здабыць нашым продкам, у тым ліку і абаронцам Брэсцкай крэпасці. А мы з вамі сустрэнемся роўна праз 7 дзён на тэлеканале Беларусь-4 Брэст у міністэрстве дзяцінства і працягнем нашу цікавую гутарку. Да сустрэчы!